Ізноўку мае вітанні ўсім, хто наўмысна ці выпадкова апынуўся з таго боку экрана. Пакуль застаюцца людзі неабыякавыя да здабыткаў свайго краю, мы будзем выконваць звыклую місію – адшукваць і рабіць дасягальнай кожнаму нашу спрадвечную культурную спадчыну. Сёння выпраўляемся ў фальклорную экспедыцыю нумар 392. Рушым наперад у мінулае Гродзеншчына. Хто пільна сочыць за нашымі вандроўкамі, ведаюць. Гэтым разам мы ў вузле Мядзельскага раёна, што ў 120 кіламетрах ад сталіцы. Тут нас чакае самабытны фальклорны калектыў «Вузлянка», да іх і завітаем. Але спярша я прадстаўлю вам тых, хто сёння мусіць выканаць годную задачу – надаць другое жыццё старажытнай народнай песні. І гэта наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і спявачка Аня Коцік. Аня, Артём, мои вам витания. Оксана, привет, приветствую наших зрителей. Как видите, несмотря ни на что, мы полны решимости начать процесс перевоплощения народной песни. Аня, привет. Всем добрый день. Как настроение? Замечательное. Насколько я знаю, тебе на выбор дали 2 песни, но ты выбрала именно эту. Почему? Мне была близка больше музыка, мелодия и текст этой песни. Я думаю, мы можем начинать, да? Конечно. Поехали. Аня Коцік, спявачка, педагог па вакале, аўтар песень. Скончыла інстытут сучасных ведаў імя Шырокага па спецыяльнасці эстрадны вакал. З 14 гадоў займалася ў студыі вакалу «Ліра». Удзельніца і пераможца нацыянальных і міжнародных фестываляў, конкурсаў, тэлепраектаў.
працягваем паглыбляцца ў гісторыю вёскі Узла Мядзельскага раёна. У гады першай сусветнай вёска знаходзілася ў прыфрантавой тэрыторыі. Па ўзгадках генерала Владзіміра Джункоўскага, у сакавіку 1916 тут месціўся штаб генерала Балуева. Крыху пазней са станцыі Крывічы ў Узлу прыбыў вялікі князь Георгій Михайлович для ўзнагароджання выбітных удзельнікаў нарачскай аперацыі. А наша ж молодая перший мой ты сваток не удава. Ну дай рубенчики, ну хоть со два. Ну, я як старший сват, некалькі бельчиков дать рад. Ну, не на тое вы тут, сват, место займали, каб табе его даром отдали. А нашей молодой подарочки додолу, едь, сваток, ты скупый, додому. Ровненькой дорогой. Ну, ты уже надто меня сразу. А я і все тут. Ну, як ви. Ну і люди тут, як цигани, хочуть за місце молодих. Немоведомо якої сани. Хочем. О, Не на тое, сваток, мы тут гостили, каб выкуп с тебе упустили. ага. На лаве сидели, место грели, кожух продбали, каб молодым на богатство подослали. А дайте ж нам рубенчиков хотя 100. Люди не видят, люди знают ее за что. Ну, нате ж вам усе мої гроші, каб не казали, що сват скупий і не хороший. Ой, держите, карманшик. Ай-яй-яй, ну сдержи, молодые. Ну, гроши мои, теперь с оправдным молодым местом вступаем. Ад гасцінных узлянскіх кабетаў я наўмысна вяртаю вас у сталічную студыю. Давайте аддамо даніну павагі тым, хто сёння стварае сучаснае музычна-вакальнае аздабленне даўнішняй народнай песні. Зазірнем ненадоўга да аранжыроўшчыка Артёма Кондратюка і спявачкі Ані Котик. Пойду темные луга, пойду темные луга, где травушка зелена, где травушка зелена, где травушка зелена, там девчина гуляла. Анют, все было замечательно. Первый куплет записали, начало положено. Прежде чем мы продолжим, хочу задать вопрос. Скажи, как долго ты на сцене и какое выступление было самое запоминающееся? На сцене я с 6 лет, пою вообще там с самого детства, с 2 лет. Первое выступление было в 6 лет на сцене санатория «Журавушка», это на озере Нарыч. Пела песню Аллы Пугачевой «Позови меня с собой». И самое запоминающееся выступление это, наверное, участие в проекте «Империя песни». Там каждый эфир был для меня чем-то новым, чем-то интересным. И вся команда была просто замечательная. Замечательно. Продолжаем. Второй куплет. Кончинки, шарпуны уже членять. Чеченьки, мальчика,
працююць вёскі Узла Мядзельскага района, мы кіруемся на захад краіны, у Ашмянскі раён. Пераадолелі амаль 100 кіламетраў ад Узлы Мядзельскага района і вось мы ў Кракоўцы Ашмянскага, вёсцы, што месціцца ў 133 кіламетрах ад сталіцы. Менавіта тут у свой час была першая і адзіная ў раёне цяплічная гаспадарка па вырошчванні кветак. Але і цяпер у вёсцы маецца на што пацешыцца. Мы завітаем да народнага ансамбля народнай песні «Жытніца», а пасля заедзем да шануемага нявесцінага каменя. Але найперш вернемся да тых, хто сёння гаспадарыць у студыі гуказапісу. Гэта наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і спявачка Аня Котик. Синь, голубчик, душа мой, жаль расстаться нам с тобой, жаль расстаться, развитаться из родимой стороной. Анют, мы записали второй куплет, и хочу тебе задать еще один вопрос. Как ты относишься к конкурсам? К конкурсам отношусь хорошо. Раньше, с 15 до 20 лет, был период, когда я активно участвовала в конкурсах и получала награды. Какая, скажи, для тебя самая ценная награда? Наверное, первые мои места в конкурсах – это конкурс «Зорочка», моя поездка в Молдову, где я была участницей патриотического конкурса. Прекрасно, едем дальше. У нас сейчас третий куплет. Анют, напоминаю, в третьем куплете надо сделать все мягко и красиво.
Ну а мы працягваем гістарычны экскурс у мінулае Ашмянскага раёна. Да вялікай айчыннай вайны ў Ашмянах жыло каля 4000 габрэяў. Пра аднаго з іх, праведніка і цудатворца Мардыхая Розенблата Ашмянера, ходзіць багата легендаў. Паводле адной з іх неяк прыйшла да яго жанчына з сынам 2 гадоў. Распавяла, што доўга была замужам, але не магла мець дзяцей. А калі нарадзіўся сын, то быў ён нямым. Рэба спытаўся, а можа і не трэба, каб ён размаўляў. Але маці маліла дапамагчы. І тады рабін тройчы звярнуўся да хлопчыка: «Сын мой, чаму ты маўчыш?» І раптам адбыўся цуд. Той адказаў: «А што мне сказаць, што я байструк?» Жанчына закрычала: «Лепш хай ён усё жыццё маўчыць», і ў слязах выбегла з дома. Ой, дзяўчаты, глядзіце, які вялікі камень. Дык я ж ведаю, гэта нявесцін камень. Я чула, ён розныя цуды творыць. Лечыць, надзяляе шчасцем, а таксама дапамагае закаханым. Ну і прыдумшчыца ты, Марынка, як гэта камень і цуды творыць. А вось так. А яшчэ я ведаю, што тут непадалёку крынічка цячэ, вада якой таксама цуды творыць. Синь, голубчик, душа мой. Анют, сейчас все было хорошо. Задам тебе последний вопрос. Скажи, насколько я знаю, ты работаешь преподавателем. Да. Что тебе больше нравится, преподавать или петь? Больше нравится петь, выступать на сцене, но преподавание это другой вид деятельности, и он также мне очень нравится. И я люблю учеников своих, и преподавать для меня тоже радость. Все, спасибо, Анют, записали. Спасибо вам. Мы ждем тебя еще к нам в гости. Што ж, вось і завершыўся таямнічы працэс па стварэнні новага аблічча для старой песні ў нашай студыі гуказапісу. Да таго пагасцявалі мы з вамі ажно ў 2 раёнах і 2 абласцях. Зараз будзем ацэньваць, як будзе выглядаць з гэтага моманту «Сінь, голубчик», дзякуючы спявачцы Ані Коцік. А я запрашу вас на спатканне роўна праз тыдзень. Мы раскрыем таямнічыя нюансы традыцый шанавання нявесцінага каменя ў Ашмянскім раёне. І, натуральна, усе прагныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю.
повітатися із родимой старой. Голубчик, душа мой, син голубчик, душа мой. Ну так покажи шапочку. Так, Аня, да. Вообще я первый раз слышу здесь. Там был такой вопрос. Ладно, так, подождите.